Сядзіба ў вёсцы Грушаўка Ляхавіцкага района належала славутаму роду Рэйтанаў з 16 стагоддзя. Спачатку яна была мураваная, пазней перабудавана ў драўляную. Навокал было шмат гаспадарчых пабудоў, капліца сярэдзіны 19 стагоддзя і неверагоднай прыгажосці парк. Шмат дзесяцігоддзяў рэшткі былой велічы знаходзіліся ў запусценні, але зараз Грушаўка атрымала шанс на другое жыццё. В рамках проекта программы трансграничного сотрудничества Польша, Беларусь, Украина 2014-2020 запланировано восстановление двух усадеб. Одна из них – это имение Рейтана в деревне Грушевка Ляховицкого района, Республика Беларусь. И вторая – это имение Лахерта в гмине Пухачев, это Республика Польша. Общий объем финансирования на эти две усадьбы составляет 2 миллиона 655 тысяч евро. Летась філіялам Брэст-рэстаўрацыя праект прадпрыемства «Беларэстаўрацыя» была распрацавана і прайшла дзяржаўную экспертызу праектна-каштарысная дакументацыя. А напрыканцы сакавіка бягучага года ў Грушаўцы распачаліся рэстаўрацыйныя работы. Генеральным падрадчыкам на аб'екце стаў мінскі будтрэст нумар 7. Таксама задзейнічаны две субпадрадныя арганізацыі. На сегодняшний момент выполнена часть работ по устройству гидроизоляции фундаментов, устройству новых перегородок, пола, подвала. В ближайшее время планируется приступить и завершить работы по устройству кровли и монтажу, реставрации столярных изделий. Также фасаду усадьбы. Сядзіба Рэйтанаў у Грушаўцы сапраўды унікальная, таму задача рэстаўратараў максимально аднавіць и захаваць той выгляд, у якім яна была першапачаткова. За это время нам никогда не приходилось восстанавливать памятники деревянного зодчества. Как-то не приходилось. Это первый объект. А самое главное, что в этом объекте нам необходимо, это сохранить аутентичные части здания. Согласно Венецианской хартии мы не имеем права ничего убирать. То есть все, что там в дереве осталось, мы только можем частично заменить. Но все-таки стареет и гниет, поэтому тут многие есть препараты, причем мы работаем в содружестве с польскими специалистами, вот, и поэтому находим какие-то приемлемые, согласно законодательству и международному, и белорусскому, способы спасения этого памятника. На працягу ўсяго часу вядзення земляных работ на аб'екце працуюць у якасці валанцёраў і студэнты-гісторыкі Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна пад кіраўніцтвам свайго выкладчыка, вопытнага археолога Александра Башкова. Неотъемлемой частью этих реставрационных работ являются археологические исследования. По большому счету сейчас это только археологические надзоры, потому что сейчас задача реставраторов отредактировать свой проект по входным дверям. Скорее, это были даже не двери, это была такая выносная терраса. Она достаточно сложной конструкции, поэтому наша задача сейчас изучить те конструкции, которые остались в земле. Адначасова праводзяцца работы па кансервацыі капліцы пахавальніцы рода Рэйтанаў, якая таксама ўваходзіць у Грушаўскі сядзібна-паркавы ансамбль. Плануецца, што гэтая частка работ будзе завершана ўжо летам. Калі ж гаварыць пра саму сядзібу, першая чарга яе рэстаўрацыі і кансервацыі павінна быць завершана ў пачатку наступнага года. На цокальным паверсе плануецца размясціць некалькі экспазіцыйных залаў, канферэнц-залу і памяшканні для персаналу. Алена Ракуць, Людмила Салзна, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».